Беларускі мужчына прыходзіць на свет у камарыных укусах замест радзімак і таму добра ведае, дзе больш балотаў, там больш радзімы. Беларускі мужчына ўмее апынуцца ў такой багне, што адтуль ні халеры не выцягнеш, але беларускі мужчына цягне, беларускі мужчына выдатна ведае 10 бульбяных страваў і 110 адмазак не чысціць бульбы, бо мае шмат іншых справаў. Беларускі мужчына жыве ў самым цэнтры Еўропы, калі верыць мапе. У гэтым цэнтры стаіць канапа, і беларускі мужчына ляжыць на канапе. Яго дзед перажыў калгасы і меліярацыю. І яго бацька крызіс сярэдняга ўзросту і гіперінфляцыю. Яго дом перажыў рамонт. Яго кот перажыў кастрацыю. Ён гаворыць, што можа быць горай, і мае рацыю. Беларускі мужчына прывозіць машыну, прыгнаную з-за мяжы, і другую палову жыцця шчасліва жыве з ёй у гаражы. Беларускі мужчына футбольны фанат, калі раптам заб'юць мазілы, шматкватэрны дом патрасаюць пякельныя сілы. Беларускі мужчына не чуў пра паліткарэктнасць ніколі і таму жартуе так смешна, што лепей не слухаць без алкаголю. Кожны трэці п'е піва, другі кожны трэці гарэлку, а трэці разумее: гарэлка без піва — грошы на ветер. Яго дзед перажыў калгасы і меліярацыю, etc. Беларускі мужчына падасць жанчыне руку і падарыць кветак і аднойчы паабяцае не раскідваць па доме шкарпэтак. Беларускі мужчына аматар праводзіць выходныя дома. Часам выйдзе на 10 хвілін, а вяртаецца ўночы, дзе быў — невядома. Засынае ў таксоўцы, што едзе дамоў, прачынаецца ў незнаёмым трамваі, і нікому не ясна, за што яго жонка трывае. Выбачае футбол і канапу, гараж і буханне. Беларускі мужчына — чысты аб'ект кахання.